За прокаливание камина ледь не сгорело придорожное кафе. Такая папярэдняя версия здарэння у Зэльвінскім районе. На выклік сведкаў выратавальнікі тэрмінова выехалі ў раён вёскі Сынкавічы. До прыезду службы 101 супрацоўнікі установы спрабавалі патушыць агонь самастойна. Калі пажарныя разлікі прыбылі на месца, было выкрыта закурадымленая паддаша. Выратавальнікі здолелі перакрыць агню шлях да распаўсюджвання. У выніку пашкоджана перакрыццё над залай і дах плошчай 5 квадратных метраў, закураны сцены. Пацярпелых ад вогненнага здарэння няма.